У эфіры праграма «Аб'ектыўна», у якой мы фокусируем аб'ектыў нашай тэлекамеры на актуальнай праблеме, што знаходзіцца на кантролі ўладаў, спрабуем аб'ектыўна ў ёй разабрацца. Амаль год Аршанскі раён жыве па ўказу нумар 506, прынятым з мэтай надаць новы імпульс развіццю рэгіёну ў розных сферах жыццядзейнасці. Адна з падпраграм прысвечана аграпрамысловаму комплексу і ставіць шэраг першачарговых задач, якія неабходна вырашаць у сельскагаспадарчай галіне. Чаго дасягнулі аршанцы за першы год? Якая аснова закладзена для далейшага развіцця? Якія набалелыя пытанні трэба зняць у бліжэйшы час? Паспрабуем разабрацца аб'ектыўна. У цэлым аграпрамысловы комплекс Аршанскага раёна спрацаваў сёлета недастаткова эфектыўна. Хоць рэгіёны славяцца ўрадлівымі глебамі, але аддача ад іх пакуль не задавальняе. У раёне пры заданні валавога збору збожжа і зернебабовых у аб'ёме звыш 155 тысяч тонн з ураджайнасцю 49,7 цэнтнера з гектара па факце атрымалася, што намалацілі 118 тысяч тонн зерня з ураджайнасцю 39,5. Толькі двум гаспадаркам удалося перавысіць паказчык. Резервы колоссальнейшие. И Смольяны, и Межево, и Росский Селец, и Задровье, и так далее. Тут только успевай пальцы загибать. Как в животноводстве, так и в растениеводстве. Провальная ситуация. И ничего сегодня, по большому счету, там не поправляется. Что это за удои 3000 литров? Что это за урожаи 25 центнеров, 26 ворши? Когда мы четко говорим и ставим задачу 100, не меньше орша должна получать, ориентироваться. Тым не менш, на Аршаншчыне ёсць і станоўчыя прыклады. Гэтыя сучасныя энергазберагальныя цяпліцы філіала цяплічны рэспубліканскага унітарнага прадпрыемства «Віцебскэнерга» літаральна за год з'явіліся на месцы старых маларэнтабельных збудаванняў. Цяпер гэта эканамічна эфектыўны комплекс. Аб'ём вытворчасці вырас амаль у 2 разы. Як вынік, павялічыліся паступленні сродкаў, у тым ліку валютных. Яшчэ адна навацыя – рэканструкцыя кансервавага цэху з устаноўкай лініі шокавай замарозкі гародніны. Магутнасцяў хапае, каб перапрацаваць не толькі ўласную, але і сыравіну з іншых гаспадарак. У выніку тут выпускаюць да 3000 тонн гатовай прадукцыі. Павялічыць колькасць такіх станоўчых прыкладаў заклікана дапамагчы рэалізацыя ўказа нумар 506 аб развіцці Аршанскага раёна. Асаблівая ўвага ў дакуменце сельскай гаспадарцы. В рамках указа главы государства за номером 506 от 31 декабря 2018 года в Аршанском районе проходит комплексное развитие под программой развития по программе агропромышленного комплекса Аршанского района. Согласно постановлению номер 58 Совета министров, выделено 58 мероприятий. На сегодняшний момент район уверенно идет к выполнению данных задач и показателей. 5 новых малочнатаварных комплексаў у плане развіцця жывёлагадоўлі ў Аршанскім раёне. Так, на тэрыторыі прадпрыемства «Барздоўка Агра» з'явіцца адзіная ў вобласці ферма з 30 рабатызаванымі ўстаноўкамі, разлічаная на 2000 галоў жывёлы. І гэта толькі дойны статак. Сродкі на будаўніцтва атрымалі за кошт выпуску аблігацый Аршанскага райвыканкама. А вось аб'ект у Вусці інавацыйны. Праект распрацаваны вучонымі Акадэміі навук Беларусі. Данный объект включен даже в перечень объектов программы инновационного развития Республики Беларусь на 2016-2020 годы. Разработкой проекта занимались специалисты Академии наук, в частности, специалисты научно-практического центра по животноводству Национальной академии наук. Вот. Здесь собраны все инновационные, так сказать, технологии по производству молока. Будет установлена роботизированная карусель на доильно-молочном блоке на 40 мест, где процессом доения будет заниматься робот. Это будет способствовать только увеличению и улучшению качества молока. Будет уже запланировано производство на данном комплексе только молока сортом экстра. Будаўніцтва пачалі ў чэрвені мінулага года. Комплекс гатовы ўжо на 70%. Усталяваны цялятнікі, завяршыўся монтаж каркасаў будынкаў для ўтрымання сухастойных кароў, нецяляў і рамонтнага маладняку. Гатовы сянажныя траншеі. У сакавіку пачнуць устаноўку абсталявання, а ў ліпені запланаваны запуск комплексу. Кошт аб'екта 38 мільёнаў рублёў. Фінансуецца работа за кошт рэспубліканскага цэнтралізаванага інавацыйнага фонду. Паралельна з узвядзеннем сучаснага комплексу на тэрыторыі прадпрыемства ўзводзяць зернесушыльны комплекс з лініяй дапрацоўкі насення і сельскагаспадарчых культур. Да 10 тысяч тонн элітнага насення штогод плануюць тут атрымліваць. Каштуе праект 25 мільёнаў рублёў і таксама рэалізуецца ў рамках дзяржаўнай праграмы інавацыйнага развіцця. Здаць яго плануюць да канца бягучага года.
Вкупе данные объекты рассчитаны на то, чтобы улучшить производственно-финансовые показатели данного предприятия. Так как предприятие в настоящий момент находится в процедуре санации, и строительство новых объектов, открытие новых производств позволит только это улучшить. Строительство данных объектов дает увеличение объемов производства порядка 300%. И в частности, допустим, по зерносушильному комплексу, с линии доработки семян, здесь мы можем получать рентабельность от производства семян порядка 200%, так как цена на него в разы выше, чем на товарное зерно. Малочна-таварная ферма «Купалінка», агракамбінат «Юбілейны» гатова на 80%. Тут будуць утрымліваць 2850 галоў жывёлы, з іх 1800 дойны статак. Працаздаянне будзе ажыццяўляцца па так званай каруселі. Яна ўжо абсталявана. Устаноўка адначасова можа даіць 60 кароў за гадзіну да 400. Галоўны плюс – бесперапынны працаздаяення. Вытворчасць малака плануюць у пяцізначных лічбах, больш за 20 тысяч тонн у год. Толькі за дзень 55 тонн. На будаўніцтва накіраваны 17 мільёнаў уласных сродкаў прадпрыемства і 38 мільёнаў пазычылі ў банка развіцця. Особенность этого комплекса в том, что здесь четырехрядный коровник, и за основу здесь взят фронт кормления 70 сантиметров на голову для коров. Потому что коровы до 12 раз подходят к кормовому столу, чтобы всем хватало места, чтобы не было травматизма. И создаются и высота коровников, это 9,5 метра. Здесь будут стоять современные системы микроклимата, это вентиляционные шторы и аэрационные коньки, и также разгонные вентиляторы. Першым аб'ектам з 5 новых сучасных малочна-таварных фермаў стаў комплекс «Стайкі» філіяла цяплечны прадпрыемства «Віцебскэнерга». Яго урачыста адкрылі 1 лістапада, на 2 месяцы раней запланаванага тэрміну. Комплекс – гэта кароўнік на 460 галоў жывёлы з круглагадовым бяспрывазна-боксавым утрыманнем, 3 будынкі для маладняку на 200 месцаў кожны, памяшканне для ўтрымання цялят да 2 месяцаў. Усе сучасныя тэхналогіі таксама ў наяўнасці. Даенне на рабатызаваных даільнях з камп'ютарным улікам і аналізам якасці і колькасці атрыманага малака. Установлены 2 циклона, которые на 8 роботов подают концентраты. То есть, кроме основного рациона, что комбикорм попадает животному на кормовой стол, еще каждое животное, в зависимости от продуктивности, докармливается в роботизированной установке во время доения, что тоже позволяет индивидуализировать кормление, чтобы каждое животное получало наиболее полный рацион под свою продуктивность для получения максимальной продуктивности от животного. На комплексе плануюць атрымліваць да 8,5 тысяч малака класу экстра ў год. Каштуе аб'ект 18 мільёнаў рублёў. Трэць сумы – уласныя сродкі прадпрыемства. Астатняе – банк развіцця. А купіць комплекс плануюць за 20 гадоў. Але не толькі будаўніцтва новых аб'ектаў сярод прыярытэтаў развіцця жывёлагадоўлі Аршаншчыны. Да прыкладу, у тых жа Стайках вырашылі пустым і паўзакінутым будынкам фермаў даць другое жыццё. 2 гады таму тут правялі рэканструкцыю комплекса на 400 кароў. Стары малакаправод замянілі на сучаснае даільнае абсталяванне. Абышлася мадэрнізацыя ў 3 мільёны рублёў, а эфект адчулі адразу. На сегодняшний день ежедневный удой более 20 литров на корову при рентабельности 8,9%. То есть объект дает положительную рентабельность. Конечно, молоко – основной продукт. То, что мы сегодня реализуем, 98% сортом экстра молока. Па такім жа сцэнарыі пачалі мадэрнізацыю на комплексе вырошчвання маладняку буйной рагатай жывёлы «Днепр». Раней у гэтых будынках трымалі парасят. Свінакомплекс закрылі, а пустуючае памяшканне вырашылі пераабсталяваць. 2 памяшкання ўжо заселены маладняком. 3 і 4 плануюць здаць у бліжэйшы час. Работы вядуць гаспадарчым способом. Подлечили, что так значно танней. Все своими силами. Здесь у нас работает где-то 22-24 человека ежедневно. Все работники, здесь посторонних нет. Это работники комбината хлебопродуктов, это работники мясокомбината, это работники птицефабрики и работники самого филиала Заднепровский. Значит, вот этими своими силами, значит, с учетом техники, которая у нас есть сегодня, у нас есть и миксер,
бисер приобретенный, у нас сегодня свой кран есть. То есть у нас есть полный объем техники, амкадоры и так дальше, который позволяет нам сегодня, не привлекая со стороны посторонней организации, проводить вот эти все строительные работы. Это здорово удешевляет. Умеюць лічыць грошы і ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Задроўе». Зараз і не скажаш, што гэта былы склад для захоўвання тукаў. Ужо ў гэтым месяцы сюды плануюць завесці 150 галоў буйной рагатай жывёлы. Было закуплены материалы, в частности металл, плюс шифер, плюс поликарбонат для осекления, значит, порядка 45 тысяч. Вот, планируем в ноябре месяце данный объект, значит, ввести в эксплуатацию. Менавіта на такі падыход нацэльвае жывёлаводаў і не толькі аршанскіх і кіраўніцтва вобласці. Часть технологий новых комплексов сместить в старые помещения и в старые комплексы, которые мы восстанавливаем. То есть, что я имею в виду? Выращивание скота от молодняка, от 6 месяцев до получения нетели, можно все это делать в старых помещениях. На новом комплексе создать условия для дойного стада, для доения, тем самым мы удешевляем стоимость молочно-товарного комплекса практически на 30-40%. Для атрымання добрых надояў і прывагаў мала сучасных памяшканняў і тэхналогій даення. Вынік у першую чаргу залежыць ад правільнага кармлення. Адзін з напрамкаў атрымання збалансаваных кармоў – вырошчванне кукурузы, у тым ліку наплюшчэння. Аршанскі раён завяршае ўборку гэтай культуры. Пад яе сёлета было адведзена амаль 8 тысяч гектараў, у тым ліку 1300 гектараў пад зерневую кукурузу. Намалот перавышае 7 тысяч тонн пры ўраджайнасці 86 цэнтнераў з гектара. Некаторыя сельгаспрадпрыемствы плюшчаць зерня гэтай культуры адразу на палях. Да прыкладу, у Межаваагра такую тэхналогію прымяняюць ужо 3-й год. Эту массу можно давать как крупнорогатому скоту, так и свиньям и птице. Используется в любые возраста животных. Вот. Но и экономия предприятия, не несем затраты на сушку зерна. Зарекомендовала себя хорошо, и именно привесы, надои увеличиваются при сравнении с высушенным и дробленым зерном. Поэтому мы решили именно работать так. Себестоимость продукции снижается, валовые привесы, надои, все увеличивается. Вот, благодаря вот такой технологии. Перад аграпрамысловым комплексам Аршаншчыны на 2020 год стаяць даволі амбіцыйныя задачы. Намалаціць не менш за 170 тысяч тонн збожжа пры ўраджайнасці да 55 цэнтнераў з гектара. Атрымаць 90 тысяч тонн малака пры ўдоі ад каровы да 6700 кілаграмаў. Такім чынам плануецца дасягнуць росту валавой прадукцыі на 11,5% і забяспечыць рэнтабельнасць на ўзроўні 7%. Комплексная праграма развіцця Аршаншчыны, зацверджаная указам кіраўніка краіны нумар 506, разлічана на перыяд да 2023 года. Аграпрамысловаму комплексу ў дакуменце адведзена немалаважная роля. Ад вынікаў работы галіны ў многім будзе залежыць, як гэты вопыт будзе распаўсюджвацца на іншыя рэгіёны Беларусі. На сайце тэлерадыёкампаніі «Віцебск» vtv.by можна знайсці ўсе выпускі нашай праграмы, а таксама тэмы, якія рыхтуюцца да эфіру. На электронны адрас мы чакаем вашых прапаноў. Сюды ж дасылайце пытанні службовым асобам па той ці іншай тэме. Гэта была праграма «Аб'ектыўна», у якой мы спрабуем разабрацца ў праблеме аб'ектыўна. Бывайце здаровыя.